Пу-пу-пу. Вітаначки. Так, коротенькая подрыхтовочка. Усё. Можна працаваць. Вітаю, шчыра вітаю. Працягваем. Ужо, здаецца, не пакуты. Але ўсё ж тая ж Syndicate. Вітаю, Сенвелл. Так, ужо будзем працягваць гуляцца ў Syndicate з правільнымі захаваннямі. Сейв-стейты ў добрым стане. Нічога не будзе губляцца, перазапісвацца ці іншыя складанасці. Ужо ўсё адладзіў. Уф, ну і духота. Зараз колькі? 27 градусаў толькі, але такая спёка. Вільготнасць вышэйшая, што немагчыма. Кандыцыянер неяк толькі дапамагае гэта ўсё перажыць. Так. Здаецца. А дзе апошні сейф-стейт быў? Трэці? Здаецца. Так, begin mission. Так, вось. Мы заходні... Так, это... Вось, паўночна заходні вобласці забралі. Экспансію ў Канаду працягваем. Так, што у нас? Юкон. Юкон не памятаю, здаецца, там неяк цяжкавата было. Паспрабуем у паўночна-ўсходнія тэрыторыі пайсці. Кубі, вітаю, аб якім камбэке ідзе гаворка? Я ўжо стабільна 5 стрымаў. Вось гэты 5-ы, можна сказаць, паўюбілейны стрым. Вось веду. І калі ты не ведаеш, ці прапусціў нейкія навіны, вось у мяне тэлеграм-канал з'явіўся, дзе я некаторыя навіны ці прыколы, рофлы ці нешта каля рэтровыя пошчу. Вось. І я яго зрабіў. Прысвечаны таму, што я пачынаю зноў сваю дзейнасць на Ютубе і зараз працую над сцэнаром да наступнага відоса. Ён будзе пра кампутары Аміга. І гуляемся мы сёння таксама ў кампутар Аміга, сапраўдны кампутар Аміга. Вось, сцэнар досыць велічэзны такі, але я зараз трохі стопнуўся, бо там ёсць некаторыя такія моманты, я не ведаю, як іх лепш распісаць, ці трэба іх далучаць да сцэнара, ці вынесці асобна куды-небудзь. Вось, у меня такія творчыя складанасці па сцэнару ёсць, але мне здаецца, я неўзабаве ўжо з гэтым штосьці зраблю. Ось, прынамсі будзе відосік, але не так хутка, як гэта ўжо было, дарэчы. Вось, сколько ўжо больш за паўгады, як прайшло. Не, а калі я пачаў? Ой, не ведаю. Трохі менш, чым за паўгады прайшло з таго моманту, як я пачаў сцэнар пісаць. Але пішу пра ўсё, памятаю, пра вас, гледачоў, памятаю. Трэба ўжо рабіць відосік. Сколькі з гэтым сцэнаром можна маркетавацца, не ведаю. Вось. Так, 3 мышкі.
Ну, от пару років тому був на стрімі на 16 біт кролігу, на трусика. Бачив, як я з трусиком гулявся. Ось, а потім більше нічого не бачив. Ну, былі складанасці. Я не ў роднай дзяржаве знаходжуся, але не будзем пра палітыку, бо гэта гульнявы стрым, і я хачу, каб ён быў бяспечны для ўсіх, асабліва для беларусаў. Вось, каб у іх не было ніякіх праблем. Таму пра гэта нічога выказвацца не буду. Але так, у мяне былі некаторыя жыццёвыя складанасці, ад якіх я пазбавіўся. Таму ўсё будзе добра. І добра, не будзем марнаваць час. Пачынаем гуляцца ў сіндыкат на сапраўднай Аміге. Ну, добра. Кубі. Выключна дзеля табе покажу. Я просто люблю гэта ўвогуле рабіць. Вось, вось. Гэта Аміга 500 сапраўдная. Ну, як і заўжды, я відосы раблю толькі па рэальнаму экспанату, калі так можна казаць. На руках. А гуляемся мы ў кампутар Аміга 600. Вось. Таму відос будзе, як і заўжды, пра сапраўднае жалеза. Пра сапраўднае жалеза. Не з карцінкамі з інтэрнэту якімі. Вось. Ці відосікамі напіжанымі з чужых YouTube-аккаунтаў, дзе ты проста чытаеш Вікіпедію. А як я гэта люблю? Задротства. Добра, я запиздзеўся нешта, мы так гуляць і не пачнем, але ну з добрымі людзьмі чаму і не папиздзець. Так, добра. Паўночна-ўсходнія тэрыторыі. Захоўваемся. Таму што я трывожны хлопец, таму я раблю па некалькі сейваў. Гэта нармальна, то, што яно мігаціць. Так, выдатна. Brief. Пачынаем brief. Equipment acquisition. Brief миссии, что-то у нас. It has to build in the search military base in the... Нешта спиздить трэба. Так, info. The first is to reach the base. Ага, до базы добраться. The base defended. Ну я ўжо праходзіў гэтую місію. Так, у мяне просто сейвы згубіліся некаторыя за тэхнічных асабістасцей софту, на якім я гуляюся. Вось, ён крыху паскудзіў сейвы. Таму некаторыя зоны я, ну, тэрыторыі пераігрываю, калі хто не даведаўся ці не ведае. Так, we believe the weapon cell. Ну я праходзіў гэтую місію. Лазер, здаецца, трэба выкрасці, які ўжо ў мяне ёсць. Так, гэта reload робім нашай зброі. Так, ці ёсць моды, якія я магу ўжо набыць. Так, вось, грудак, новы грудак. Каб я быў больш бранявы. І ніхто не мог мяне папорціць. Моды наступнае, што мне патрэбна? Здаецца, ногі новыя ці сэрца. Сэрца гэта рэгенерацыя, ногі гэта хутка бегаць. Лепш хутка бегаць. Так, што за эквіп? Ой, не тое. Што я все міма. Вось. Ногі. І колькі мы зафандзім туды. Ой, не, гэта зашмат. Вось столькі хопіць. Ацепт.
Так, зноў захоўваем прагрэс. Зараз зноў крышачку паміргаціць. Ось, і можна пачынаць. Brief, accept. Так, research. Добра, accept. Ну, пачынаем. О, гук. Адразу праверыць гук. Добра, гук ёсць. Так, куды мне трэба? Не, хавай зброю, каб ніхто не бачыў. А, мне ў машыну сесці. А, ой, гэта... Такі ўзровень... Крыху маркітны. Гэта яшчэ каб машыну не папорцілі. А стоп, мне здаецца, ёсць. Мне просто трэба стаць на... прама ў браме. Вось. І выйсці з машыны, яна ніколі не зачыніць. А, нет, так не запрабуе. Ён усё роўна. Гульня старая. Так, зараз хлопцы будуць выбегаць. І каб яны не пашкодзілі машыне. Так, усе скончыліся. Там яшчэ агентура будзе бегаць. Вось, агент. Да страляй ты ўжо. Падыдзем да брамы. Так. Што за... Страляй! Я выкінуў зброю. Все, скончыліся паскуднікі. Так, падыдзем сюды. І трохі з вагнямёту. Пастраляем. Вось, хтосьці згарэў. — 93-й год. Ну, Аміга. Ось і графон. Мне здаецца, нават у Сеге быў ён такім мульцікавы даволі. Да загінь ты там ужо. І на Сеге, як я ўжо казаў, у разы лягчэй гуляцца. Так, лазер. Бярэм лазер. То мы можам выкінуць. Вось гэта. А не, шчыт лепш захаваць. Ну, снайперку. Без яе нават неяк жыць можна. Так, узялі лазер. І каб толькі машына не пакрыў, не пашкодзілась. Выязджаем хуценька, адсюль трэба выязджаць. Толькі ёсць у гэтай гульні такая асабістасць. 93-й год, як я ўжо казаў. І кіраванне ў ёй, ну, проста, ну, жудаснае. А ну, добра. Маю машыну. Ось як мне выйсці адсюль. Ну все, гэта софтлок. Вось. Суісайд.
Ну, мне гэта даволі падабаецца рабіць. Ён так выбухае прыгожа. Місію спачатку пачынаем, бо машына ўзарвалася і ўсё. Я не магу выйсці за брамы. Нават калі яны адчыняюцца. Так, на іншых прыладах цішэй робім. Вось, я не магу выйсці праз браму, нават калі яна адчыненая. Засофтлочылі. Насамрэч, гэтая місія даволі простая. Але вось з-за гэтых асаблівасцей і таму, што геймдэв тады пачынаўся толькі, не ўсё такое даволі інтуітыўнае. Вось яшчэ машына зараз паедзе так, як яна захоча. Вось кружок робіць, навошта? Ой, я сказаў не сюды ехаць. І яна выязджае з горада, канешне. Не. Вітаначкі, Pixel Angel 2000. Так, ну ось куды ён паехаў. Куды ты едзеш? Ну, халера цябе дзяры. Я не казаў сюды ехаць. Вось. Давай, паварочвай. Кіраванне, канешне, дадае складанасці. Тут нічога не дадаць і не сказаць. Уязджай сюды. Мой хлопец быццам нікуды не спяшаецца. Вось цяжка. Так, тут хутчэй выязджай. Так, няхай вас тут трохі больш будзе, каб я кулі не сапсаваў. Ваши пашкоджанні я, канешне, вытрымаю. Але патронам вось так. Ой, падыдзі сюды. Куды ты там? Гэта агент зверху быў. Так, усё, скончыліся ўсе хлапчукі. А вось адзін яшчэ знайшоўся. О, яго снайперкай паспрабуем. Да, снайперка, канешне. Ну, такое сабе. А навошта я яе з сабой таскаю? Што там выбухнула? Так, пауза. Прывітанне, чатик, усе падабайку паставілі. Вось, правільна кажа. Падабайку. З кожнага па падабайкі. Так, здаецца, ўсё, нічога. Так, а што там? УЗІ. А не, вось выбягае хлопец. Толькі не па машыне. Калі ласачка, страляйце па мяне, але не па маёй машыне. Так, гэта можна выкінуць, не патрэбна. Бярэм лазер. І хуценька адсюль выходзім. Так, вось гэтая агентура, канешне, якая там бегае. Вось мне гэта не падабаецца. Яны зноў выбухнуць маю.
Ах ты ж. Падышоў сюды. Усё. Так, таго яшчэ зверху, мабыць. Ну, вось зараз ужо больш ніхто мне на гэтай базе не перашкаджае. Што за сірэна такая? Што за выбухі? Хто страляе? Вось, агента трэба. Ну, ўсё, я зноў застраў, здаецца. Так, а ці атрымаецца, дзе гэтая агентура стаіць? Такі бяспечны момант трэба знайсці, каб сесть у машыну і цікаць адсюль. І як мага хутчэй. Добра, паехалі. Вось толькі куляцца не трэба. Паехаў, хутчэй. Ну, канешне, навошта спяшацца нам? І так добра. Вось. Ну, вось гэта спецыяльна ці як? Яны ставяць перад выездам машыну, я ўжо нічога зрабіць не магу. Вось як мне выйсці адсюль? Матька і бацька. Ну вось і што рабіць? Добра, ёсць іншы план. А пакуль суісайд. Станем дзесьці перад брамай, пачакаем усю агентуру варожую і пераб'ем яе, канешне, і толькі пасля гэтага увойдзем у базу. Але, ну, вось то, што з самага пачатку. Добра, зробім нават так. Гэта агнемёт, гэта снайперка. Прадасці яе. На халеру яна нам трэба. Мініган яшчэ возьмем адзін. Вось, набылі мініган. Зараз у нас 3 мінігана, 2 агнямёты. І гэтага досыць нам будзе. Меню. Вось зараз захаваем прагрэс сюды. І станем перад базай. Ацепт. І зноў зараз машына паедзе хер ведае куды. Сюды. Я тыкаю сюды. Ну вось куды яна едзе. Разварочваецца. О, з першага разу. Нічога сабе. А вось зглазіў? Ну чаму ты ледзь едзеш? Чаму?
Ось просто... Вылазь, чорт, ябаны. Просто становіся ось сюди, і, як звичайно, будемо чекати хлопчуков. Де яны там? Ті потрібно, каб сирена грала, і тільки тоді яны падійдуть. Ось хлопці бягуць. Гэта да мяне ці не да мяне? А колькі вас тут? Раз, два, тры, чатыры. Вось адкуль гэтыя выбухі. Гэта хлапца давяць просто. Ну, подойдите до меня. Нічога сабе. Яны выбухнули мою машину. Ой, яшчэ бяжы. А не, гэта тачка. Насамрэч, няма ніякай розніцы, у якую машину я сяду. Бо мне просто трэба трапіць вось сюды. Але, здаецца, я ўсю агентуру на гэтай мапе выбіў. Так, ёсць яшчэ хлапчукі, не толькі менты бегаюць. Так. Менты. І мне здаецца, мне трэба спіздзіць тачку ў ментоў. А не, вось стаіць нейкая. Так, схавай ружо. У пошуках машины зараз будем. У GTA погуляемся, ось. О, вылазь. Мне патрэбна ваша машина. Рабіць злачынствы. Во. Ну, здаецца, зараз уже все будзе добра. Так, далей ад машыны толькі стаць. Каб не пашкодзілі, як яны гэта любяць рабіць. Толькі самому не ўзарваць. О, хлапчук нейкі. Так, усе выйшлі. Ось дзесьці тут агентура бегала. Але там толькі адзін ён быў. Таму, здаецца, нічога ён такога і не зробіць. Так, мабыць, там бачна, ён дзесьці бегае, не? Але не, на мапе ось, ніхто не стаіць. Ну, ўсе скончыліся. Бо, ну, небяспечна так. А вось, яшчэ кропка. І яшчэ вон. Так, вось яшчэ я бачу. І ўсё, здаецца, у бараках больш нікога не засталося. Выдатна. Вертухаю забіць. Вось гэтага. І астаўся апошні салдат. Так куды ты лупіш? Усё. Выкидываем лазер. І бярэм гэты лазер. І эвакуіруемся з гэтай мапы.
Хуценька. Просто за браму. Выязджай за браму, мне будзе гэтага дастаткова. Хутчэй, толькі калі ласачка, хутчэй. Ну ўсё. Галоўная частка зроблена. Нам кудысьці сюды, здаецца, трэба прыехаць. Вось агентура. Так, хутчэй. Не толькі сюды, я ні з кім не хачу ваяваць. Yes! Прайшлі. Hit accuracy у мяне, канешне, так. 4 агентаў забіў. Ацэпт. Захоўваем. Вось сюды захоўваем прагрэс. А дзе спадсылку на Telegram знайсці? Ой, а я што, не дадаў яе пісанне? Зараз зраблю, пакуль яна захоўваецца. Так. Так, і ў налады. Калі яшчэ не позна гэта рабіць. Так, дзе там яно ў нас? У мяне там толькі Patreon. Побач з Патрэёнам. Telegram. Ой, не. Telegram. Захаваў. Усё, так, і зараз праверым. Аднавім старонку стрыма. Так, усё. Калі аднавіць старонку стрыма, то спасылка на канал у Тэлеграме з'явіцца. Усё бачна. Так, а мы што далей? Мы працягваем. Працягваем змагацца з іншымі сіндикатамі і захопліваць гэты свет. Што у нас тут? Так, ну клікайся ты. Ньюфаундленд і Грэнландія. Будзем хутчэй за Трампа і паспрабуем захапіць Грэнландію. Што у нас по брыфу? Personnel acquisition. Persuade, здаецца, нейкім. Just to kill him, we may have... забойство. Не, Persuade. Завербовать мистера Карсона. Ну што, ацэпт, добра. Research. Так, ногі зрабілі. Так, не, спачатку ўсё па парадку зробім. Моды. Добра, ногі новыя у нас ёсць. Што там? Сэрца? Будзем сэрца рабіць. Другой версіі. Мне так вось гэты кіберпанк падабаецца. Вось у дзяцінстве, калі гуляўся у гэты сіндыкат на сердце. Ось так гэтая канцэпцыя кіберпанку падабалася. Новыя ногі, рукі, мазгі рабіць. Яшчэ і пад уплывам Джоні Мнемоніка, які мне таксама падабаўся пиздец як. Вось, і ты ва ўсё гэтае гуляўся, такая дыстапічная утопія.
Муа. Але тое была гульня на сешку. Зараз іншае адчуванне. Вельмі складана, вельмі. Таму здаецца, што на сегу мала таго, што яна прасцей была зроблена, то яшчэ і, здаецца, патчы нейкія пакідалі туды. Зноў такі пасфайндинг, які я ўжо тут хаю даволі часта. Я заўсёды тут пасфайндинг гэты хаю, тому што ён жудасны. Так, Віця, калі ты тут, прывітанне. Здаецца, вось ён мне паведаў, што ён як разработчык вось і ўсім гэтым займаўся. Сказаў, што працэсары слабыя былі, каб больш выдатны пасфайндинг рабіць. І таму ўсе карысталіся правілам правага боку. Усе там на былых стрымах, калі паглядзець, там агентура, калі ведае, дзе я знаходзіцца, але зноў такі пасфайндинг не ідэальны, і яны ўсе па правай старонцы будынкаў бегаюць. Гэта даволі забаўна выглядала. Так, а мы што? Мы сэрца новае робім. Accept. Так, тут reload і вагнямёт, канешне. Меню. Захаваем пачатак місіі. Зараз 5 секундачак. О, ухо заклала нешта. О, адрамантаваў вуха. Да, калі ты дзед 30+. Які ўжо 30+? 40 гадоў у гэтым годзе будзе. Воу. Так, ну што, пачынаем. Паляцелі. Куды? Памірайце. Вы мне не падабаецесь. Где так стать, каб достать тебе? Вось, добра. Патронаў только сапсаваў. Так, улятаем. І пачынаем рабіць генацыд усёй ваеннай базы. Добра, што тут не агентура, а звычайныя людзі, бо яны такія даволі кволыя. У іх няма брані, зброя простая даволі. Таму іх забіваць даволі лёгка. Так, ну і бярэм мой улюблёны вагнямёт. І пачынаем incineration. Да гары ты ўжо. Так, дзесьці тут устанем. А там, здаецца, у будынку таксама хтосьці ёсць, не? Да гарыце вы ўсе. О, а штосьці здароўя ўжо так даволі малавата. Бракуе здароўя. Так, вон зверху нешта ідзе. Ну, падыходзь, я цябе бачу. А, ты... Што гэта было? Это хлопцы, якія ўнутры стаяць? Эй, так і забіць мяне можна. Узялі колькасцю.
Ну, нічого. Так, зноў не здаемся. Ну, ацепт. Ацепт. Пачынаем. Толькі патроны сапсаваць. Амаль усю патрантаж да гэтага, да мінігана сапсаваў. Так, машына. Не. Яна мне яшчэ патрэбна. Так, хуценька. Я ногі не купіў. Ну добра, калі мяне заб'юць тут, у наступны раз ужо набуду ногі новыя. Каб ён больш хуценькі быў хлопчыкам. Да гары ты ўжо? Ты мачка і бацька. А, так і зноў можна загінуць. Ось, стаім тут. І чакаем, пакуль у нас не адрэгенерыруе. А стоп, ногі я ж набыў ногі. Ой, я дурны, я сэрца новае зрабіў. Сэрца не набыў. Ну, бо рэгенерацыя так больш хутчэй будзе ісці. Нічога, пачакаем. Ну ўсё, здаецца, бяспечна даволі. Згарэў на працы. Так, ну хто яшчэ там застаўся? А вон яшчэ ідуць хлапчукі. Так куды ты страляеш? Оп-оп, не сюды, не сюды. Ну і кіраванне. Вось. Там хто яшчэ стаіць, не? Так, хутенька паглядзець. Так, ты... Ім нічога не цікава. Колькі трупаў? Подыводь. Давай. О. Так, вось тыя яшчэ засталіся. А можна лазерам табе? Нормально. Нават дрэва загарэлася. Вочы. Трэба яшчэ новыя вочы, каб цэліўся лепш. Ну, лазер, здаецца, канешне, імба. Mission failed! Упс. Я забіў таго, каго не трэба было забіваць. Ну, вось,
Зато нагода набыць новыя імпланты. Так, лоуд. Гэтае, здаецца, так. Ацэпт. Бле. Паспяшаўся ёлупень, канешне. Лазер. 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 Нет, воч, конечно, патрэбна. Ну, камон! Так, залятаем, хутенько выходим и валим остатних. Все зноў з самага пачатку. А што рабіць, жыццё такое? Вітаначкі. Ой, здаецца, не трэба было так рабіць. А не, жывы яшчэ застаўся. Да ў будынак. Хто там яшчэ страляе ў мяне? Ось, хавайся. Ды хавайся там ужо. Так, няма. Ну вось, бачыце самі. Пыркаю, каб ён зайшоў. Вось ён нічога не робіць. Толькі нервы сабе паскудзіць. Так, вось гэтага хлапца. Чаму ты дрэвы падпальваеш? Шкло выбіў. Так, каго нам тут персуэдзіць? Так, вось, пакуль ціхенька уцячэм. Выманім гэтага хлопца. Угу, добра. І там яшчэ ахоўнік адзін быў. Не? Абодвух узяў. А мне гэтага і хопіць. Усё, цікаем адсюль хутчэй. Да машыны. Так, где там мой хлопчук? Не, ну ты дзе згубіўся? А, ну, канешне, зайшоў. А куды ты зайшоў? Мне ж без цябе нельга выходзіць. Вось гэта ён, здаецца. І навошта ты туды пайшоў? Гэта ж не правы бок. Так шмат пытанняў. Але старыя алгарытмы, ну, так працавалі. Такі час быў. Так, усё, хутенька. Сядай.
І виїжджаємо адсюль нахер. Вось. Mission complete. Ту-ту-ду. Видатна яшчэ новая тэрыторыя. Колькі забойстваў тут было? 26 чалавек. Упсі. Прабачце. Ацэпт. Зноў захоўваем вынікі гэтай місіі. Вось, бачыце, як добра ўсё пайшло. І місіі хутчэй праходзяцца. І ўсё астатняе. Так, begin mission. О не, тут я памятаю, там 4 розных сіндиката за гэтую тэрыторыю спрачаюцца, таму там лепш нічога не рабіць, бо, ну, увогуле рана туды ісці. Прынамсі, там увогуле няма зараз ніякіх варыянтаў, пакуль у мяне такая зброя і такая ахова. Ну, Ньюфаундленд, здаецца. Combat Sweep. Ну, відавочна, будзе бойка. Спачатку. Reload. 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 Ну і лазер няхай будзе. Research новы зроблены. Так, што па модах? Сэрца зроблена, вочы, рукі. Няхай наступныя вынаходніцтва будуць рукі. Таксама каля сотні. Ну не. Вось, мне здаецца, вось гэтую рысачку. Калі пераходзіш, то дастаткова адной місіі, каб вынаходніцтвы скончваліся, як ты місію праходзіў. Так, ацэпт. Прымаем гэтае і моды. Усталёўваем. Не, я без новых ног быў. Вось, зараз новыя ногі. І новае сэрца. Так, ну і зараз шанец выжыць у місіі ў мяне больш такі сур'ёзны. Так, спачатку захоўваем прагрэс перад місіяй, каб усе гэтыя маніпуляцыі не паўтараць. Так, усё. Пачынаем. Ньюфаундленд. Ого! Я ж гэтую місію таксама гуляў. Да моманту, калі... Калі ў мяне не папаскудзіліся сейв-стейты. Тут просто стаім, чакаем, кемперымся, бо агентура зараз будзе ляцець у мяне, вось, напрыклад. Ляцець буду цэлым пачакам. Іпай, я бы нават сказаў. Ой, здароўя ўжо амаль няма. Рэгенеруй хутчэй, братка. А яны з вагнямётамі, вось гэта, канешне, непрыемна. Бо я лічу, што вагнямёт адна з самых моцных зброяў у гэтай гульні. Лазер, канешне, ён ваншоціць. Ну, агента, у якой броне больш крэпкай, там, канешне, ну, 2 разы, напрыклад, трэба будзе лупцаваць. Але лазер гэта, ну, ваншот амаль. Так, падыходзь уже. І балюча ад вагнямёта, канешне, атрымоўваць. Ад чужынскага вагнямёта. Але сэрца, новае сэрца я ўзяў не дарма.
Так, это машина, а нет, агент. Блять, ну огнемет, ну болюче. Ну подыхось. Не соромейся. Ну, добре регенерируємося. Серйозно, не дарма нове серце було, не дарма. Здається, у наступний раз лепш серце, перш за все взять. Ай, болюче було. Амаль помер. Ви бачили? Eliminate Agents. Мені усіх агентів треба буде забити. Матька і батька. Чекаємо поки регенерацію. Ось яшчэ гэтыя кропкі тлустыя палохаюць. Бо гэта і машына адначасова, і ці варожыя агенты на карце так малююцца. Так, ну атака на мяне, здаецца, скончылася. А не, вось гэты яшчэ бягуць. А, ну вось вы бачыце. Правіла правай рукі. Вось яны по праваму боку бягуць выключна. Ось, бо такі пасфайндинг быў. Ось правы бок кожны. І вось так яны мяне знайдуць. Вось бягуць. І мінус амаль один вагнямёт у мяне. Добра, што ў яго патронаў, ну калі так можна назваць гэта патронамі, паліва. Ну, заправляюцца яны палівам. Шутка, ой, жарт пра бензін. Блін, зноў напалохаў. Хто яшчэ засталіся? О, яшчэ хлопчыкі бягуць. Ну, добра, пачакаем. Няхай. Бо я туды наўпрост на них бегці не збіраюся. Таму гэта, ну, адразу гамон. Няма нічога лавіць. О, вось гэта перажыць неяк. Вось даволі добра, што разрабы перадугледзелі гэта. Калі ў цябе скончваюцца патроны на нейкую пушку, і ў цябе яшчэ ёсць, ну, такая ж зброя, то яна аўтаматычна пераключаецца на яе, калі ў цябе патроны скончыліся. Дзякуй, што тут не трэба маніпуляцыі іншыя рабіць. Што гэта ўжо перадугледжвалі. Але сам геймплей гэта не сапсуе, канешне. Гульня ўвогуле выдатная. Не гледзячы на мінусы, якія ёсць. Якія ў яе ёсць. О, яшчэ бягуць. А вось гэтае што, здаецца, заблукалі, не? З якога боку вы да мяне прыйдзеце? О, мне здаецца, тут усё дрэнна. А не. Гэта яны па праваму боку вось так абыходзілі ўнутры. Цяжка, канешне, быць штучным інтэлектам у той час. Ну добра, падыходзяць. О, вось і першы агентик. Мне, конечно, цікава, якая ў іх зброя. Але, ну, вагнямётам
паліць усё, і у іх нічога пасля не застаецца. А, вагнямёты таксама. Mission complete? У! Уху! Yes. Ось, просто стаяў на месцы. Расстрэльваў па аднаму, і ўсё добра скончылася. Лепш тут тактыка такая. Лепш наперад нікуды не лезьце, не рызыкаваць, і ўсё. Хто трэба, цябе сам знойдзе. Выдатна. Так, і новая тэрыторыя, дзякуй. Грошай, здаецца, у нас усё больш і больш робіцца. Так, захоўваем. Добра. Так. Здаецца, трэба Канаду ўжо дабіць. Юкон я не памятаю, цяжка там было, нет. Спякота. Добра. Канаду захопім і там далей. І наражку трэба ўжо скончваць таксама. Добра, даб'ем пакуль Канаду. Брыфінг. Persuade. Зноў кагосьці трэба завербаваць. Рэлоды робім. Моды ўжо павінна з'явіцца, што там у нас. Рукі новыя. Ну і ўжо такія кіборгі даволі ў нас. Новае вынаходніцтва. Так, по экіпу. По экіпу мы ўсё вывучылі. А што ў нас яшчэ ёсць? Часовая бомба, сканер. Ну і нічога такога больш цікавага. А новага таксама няма. Мазгі ці вочы? Вочы, каб ужо цэліцца лепш было. А то яны там разброс вялікі. У куляў, у лазера, у любой зброі, якая ёсць. Так, добра, research. Так. Ой, не так і каштуе. Можна нават болей. Ну, на місію хопіць гэтага. Можна не ўкладацца. Так, грошай у нас амаль паўляма. Добра. Захоўваемся перад пачаткам місіі і пойдзем захопаць Юкон. Бриф. Акцепт. Це погнали. Так, что, где, як? Ой, нет. Вось стимуляторы. Вось яны. Так, лепш чапаць не будем, бо у іх адхадняк, а пасля гэтага. І агентура ляціць. Ужо ляціць. Дзе будем кемперыцца? Так, чакай. Дзе? Ну... Мусора, конечно, забить.
Што у вас там такая за зброя, што мяне амаль гэта ніяк не чапляе? А вось гэта ўжо мініган быў. Гэта ўжо мініган. Ну, зразумела. У такіх сітуацыях мы ўжо былі, таму нічога такога жудаснага ў гэтым няма. Так, лоуд, ці я ўжо яго рабіў? А, не. Так, акцэптуем. І, здаецца, вось дзесьці ў гэты будынак зайсці і кемперыцца ў ім. Ну, заходзь, унутр, ну, хлопча. Хлопец. Ну, вось не хоча ён туды заходзіць. Ось. Мне здаецца, будзем чакаць. Так, чакаем астатніх. Кемперства. Кемперства і чаканне. Ты падыходзь. Што там яшчэ? Хлопца, гэта было. Не трэба так рабіць. Хто там гуляецца ў мяне? Якая поскудь? Унутры хтосьці сядзіць і мяне лупцуе. Колькі вас тут? Як прусакоў проста. Яны яшчэ адзін аднаго лупяць. Вось глядзіце. Гэта яшчэ што за сірэна? Не скончыліся яшчэ? Ой, жанчыну спаліў. Як няёмка выйшла. Мент яшчэ мяне чакае. Мне трэба што... А вось. Вось, яшчэ агенты засталіся, таму пакуль не выходзім з гэтага будынку. А ты яшчэ хто такі? Звычайны чэлес якісьці са зброяй у руках быў. Гэта ж цывіл. Вось такі хлопец. Выглядае як панк з іракезам. Ну, быццам. Ну, гэта я так бачу. Так. Глядзім на мапу. Менты. Ну, з гэтым все зразумела, канешне. Так. Нешта мне падказвае, што моя цель вось тут знаходзіцца. Мэта. Так, добра, гэтага мента лупцуем. І ідзем вербаваць. Так, а вось нейкая агентура бегае унутры. Бачыце? Вось. Вось ён заблокаваў і не ведае, як выйсці. Што? Заблукаўся хлопец. Засофтлочыла хлопчука. Так, стоп, а каго мне трэба персуедзіць? Сюды дзесьці? Цікава. Вось ты? Ці што?
Вось гэтую дзяўчыну. Ну, здаецца, так. Усё, эвакуюемся. А вось эвакуацыя, мне здаецца, вось сюды, не? Добра, гадаць не будзем. Просто ідзем туды, куды радар паказвае. Што з імі робіцца? Яны са зброяй. Здаецца, у іх зброя ў руках. Небяспечна. Колькі трупаў. Так, мініганы. Ну, а там усё пагарэла. Так, дзяўчына, ты дзе? А, вось яна. Фуф. Я ўжо турбавацца пачаў. Ну, сюды, так? Гэта эвакуацыя. Выдатненька. Давайте яшчэ нейкіх набярем. Калі ўжо ўзялі вербавач. Mission complete. Press space. І яшчэ новая тэрыторыя. Так, Канаду ўсю захапілі. Так, гэта Каліфорнія, гэта ўжо Амерыка. Рокіс, які яшчэ Рокіс? Нью-Інгланд. Southern State. Мідвест. Так, прапаную далей Рашку захопваць. Так, колькі у нас часу? Ужо амаль 1,5 гадзіны. Гуляемся. Так, захаваць прагрэс, конечно. І вока. Новае вока гатова. Вочы, дакладней. Так, і окей. 15 хвіліначак пагуляемся дзесьці і перапыначак зробім. Так. Дальні ўсход. Брыв, ацепт. Так, моды, новыя моды купіць. Купляем вока. Вочы. Ой, які он адразу кіборг. Кіборг-забойца. І гэта голасам Валадарскага. Па-беларуску. Ля, якія вочы. Файна, як выглядае. Ну, кіборг, ну ўсё. Так, і рэсёрч. Рэсёрчым мы мазгі. Ну, тое, каб вербаваць, мабыць, слотаў больш будзе. Не ведаю, ну... Ок. Ой, увогуле не каштуе нічога амаль. Не, гэта ўжо досыць будзе. А вось наступнае, як я ўжо казаў, сэрца 3-й версіі. Так, гэта ацэпцім. І перад пачаткам місіі захоўваем прагрэс. І ўражку. О, прабачце.
Так, што тут трэба зрабіць? Reconnaissance operations. As a primary step to the target of a city or the land to recon patrol to investigate the target area. Your squad will be landed in the dark side. Ну и что далей? Any enemy syndicate forces you encounter must be eliminated. Ага, агентуру забить. Once it's achieved, then return to the docks for retrieval. Так, defense update. Enemy squads are believed to be spread through the city. Так, яны по ўсяму гораду будуць распіханы. Detect the landing craft. І яны ўбачаць, што я у докі прылячу. Ну, дарэчы, калі я толькі пачну місію, мяне пачнуць адразу лупцаваць. А я не рабіў ці рабіў? Трывожнік? Ну. І ось. І пачынаем. Так, усё гатовы. Амаль весь праапгрейджаны. Так, щось грошаў. Добра. Нічога дрэннага не бачу. Грошы яшчэ з'явяцца. Так, і хутчэй кемперыта. Мне здаецца, нам у гэты будынак зайсці. І чакаць. Я сказаў зайсці. Зайсці ў будынак. Пачынаецца. Ну, колькі можна? Добра. Чакаем і стаім тут. Па крысе, на расе. Затухаюць зоркі з плюшкі. Мянты ездзяць. Усё ім да халеры. Валі мянтоў. Бж. Ён яшчэ тікаць пабег. Так, где наступная агентура? Вон яшчэ бяжыць. А зверху як там у нас абставіны? І гэта ўсё скончылось. Не, вось яшчэ. Ну, окей, чакаем. Вось бяжыць. Не? Не, гэта машына. Хлапчук пайшоў. Да ну што за... Добрая агентура, мёртвая агентура. Ой, яшчэ вон. Цэлая кіпа ляціць. Тузін агентуры. Гэта машина, ну, конечно. Eliminate agents. Ну, яшчэ не ўсё скончыліся. Дзе, хто наступны? Дзе ворагі? Так, унутры, мне здаецца, той мент сядзіць. Тут у нас... Ага, чакаюць мяне, стаяць просто. Вось яшчэ. І вось яшчэ. І вось. Колькі вас тут? Ну, трэба тут дзесьці таксама стаць. І каб лёгка было ад іх адстрэльвацца. Так, хавай зброю, каб менты яшчэ не лезлі.
Давайте гэтага мента возьмем, не? Не вербуешься? Хлопча. Ну чаму я не магу завербаваць мянтоў? Вось нейкага хлапца змог. Так, стоп, чакай. Вось ты які. Мне гамон. Мне гамон. Ах. Ну, зразумела, што. Затое ведаем, што не трэба рабіць. Так, рэсёрч ёсць? Ёсць. Пачынаем зноў. Хуценька, хуценька сюды. Так, і чакаем агентуру. Ось і першыя. Мент. Бягуць пацукі. Так, зверху скончыліся, не? А вось. І так, зараз яны знізу будуць бяжаць. Ці не? А вось стаяць яшчэ. Так, не зусім разумею. А калі я паспрабую лазерам? Упс, жанчыну. Касы. Вачэй пакуль яшчэ не хапае, каб лазерам карыстацца. Меткасці, ну, ніякай. Ну, затое пацукі разварушыліся. Таму таксама тактык, ну, толькі б ты хадзіў яшчэ, ну... Цяжка. Вось, і яны... Вось, так, цэлая партыя. Ну, што? Палім? Наступны пайшоў. А дзе астатнія хлапцы? Вось цэлы пачак і вось што тупяць. Ой, машыну. Я не спецыяльна. Всё, згарэлі. Хаваем зброю, каб мент не даябаўся. А ці ён ужо даябаўся? Ну, шкада цябе, хлопча. Лепш ты не лез да мяне. Мінус мусор. О, яшчэ адзін бяжыць. Так, пакуль ён бяжыць, гэтыя хлопцы нічога не робяць. О, яшчэ наступныя пабеглі. Трэба нейкую правакацыю зрабіць, каб і тыя рухацца пачалі. А
А не каб я тут стаяў. Не, ну лепш, канешне, каб я тут стаяў. Так. Яшчэ адзін хлопча. А тых неяк выманіць трэба. Мусор паехаў, быццам нічога не бачыць. Так, вось. Вось гэтыя вось хлопчыкі. І вось хлопчык. Так. Якую тактыку тут зрабіць, каб самому жывым застацца і не пашкодзіцца? Яшчэ адзін мусор. Ну, з табой доўга размаўляць не будзем. Упс. Так, гэтых хлапцоў. Як? Блин. Дастрэліць? А вось, ён сам падыходзіць. Яны ўжо самастойна бягуць. Але мне здаецца, мне зараз гамон будзе вось ад такога. Ну, ад такога натоўпу цяжка нешта зрабіць. Трэба падумаць. Трэба падумаць, з якога боку падысці так, каб гэта было бяспечна. Не, ну там лепш на карту глядзець. Усё, акрамя мазгоў. Тупаваты ў мяне агент. Так, хутенька. Зноў стаім, дзе стаялі дагэтуль. Так. О, так лепш, здаецца. А где агентура? О. Ось, каб гэта было неяк так зрабіць. Ай, мусора. Задзяўблі. Так, і зверху уся агентура ўжо забіта. Больш ніхто не прыляціць. Нет, вось якія пацучкі бягуць. Але тое, здаецца, яны, рухаючыся правілам правага боку, знізу пойдуць. Пацуч'е гняздо разварушыў, канешне. Ой, мент, хадзі там. Страляець ён. Што там? УЗІ, ці гэта зброя супраць мяне? Блин, ну, каб яшчэ не стрэлілі. Куды пайшоў? Так, яшчэ бягуць, так, бягуць. Ну, такі момант быў. Загарэліўся. Так, здаецца, скончыліся. А гэтыя хлопцы ўсё і стаяць там, дзе стаялі. Ці лепш мне падняцца ўгору, стаяць дзесьці тут,
бо яны знізу мяне не дастрэляць. А я буду стаяць тут і чакаць іх з гэтага боку ці з гэтага. Ці лепш вось тут так стаяць. Яны, канешне, могуць сюды падысці. Не, ну а што рабіць? Ну што рабіць? Варыянтаў іншых няма. Так, а пачакайце, мабыць, ёсць. Нет, тая ж самая схема. Ну давай, пойдзем сюды. Ось. Ці яны самі замецяць мяне? Заўважыць? Ці мне прыйдзецца зрабіць так, каб заўважылі? А, ну вось, і пабяжаў. Толькі не кажыце, што яны там унізу будуць тусавацца. І не... Ну, такі сабе момант. А вось калі сюды. Вось сюды. Мне здаецца, гэта выдатнае кемперскае месца. Такі нічым гэта не дапаможа, таму што штучны інтэлект вельмі тупы. І яны проста будуць тут бегаць. А хіба хто падымацца збіраецца, не? Здаецца, не. Ой, прабачце. Так, і перапынак ужо рабіць трэба. Янтура. Дзе ўсе хлопцы? Я штосьці не зразумеў. Вось гэтая кропка, яны пада мной усе стаяць. Куды? Не. Фуф. Нешта робіць. Ага, бягуць. Усё ж такі бягуць. Ну, штучны інтэлект тут не такі тупы, як мне здавалася. Толькі дзе яны? Упс. Я сапраўды не разумею, як... Па гэтаму ланцужочку яны бегаюць. Ну ўсё, добра. Пастка атрымалася. І яны ў яе трапілі. Выдатна. Вось такая вось стратэгія. Ай, добра. Так, а што ў цябе таксама мініган? У асноўным усе агенты мініганамі карыстаюцца. Хто яшчэ застаўся ці не? Якія тут яшчэ агенты могуць быць? Вось. Апошнія засталіся. Вось за гэтай брамай нейкі штаб такі ў іх. І як сюды можна? Вось сюды падысці. Вось, у гэтае месца. Стаць за гэтым куточкам. Некалькі хлапцоў выманіць, і там яны самі да мяне падыйдуць.
Угу. Зноў робім гэта тихенько. Не, вот сюды падышоў. Мініган не патрэбен? Не патрэбен. Угу. Так, каб яны яшчэ не трыгернулись, бо мабыць заўважуць. Дзе? А вось. І куды ты пайшоў? Агрэбала. Каб ён яшчэ сам мог добра хадзіць без дапамогі. Ай, ледзь пад машыну не трапіў. Ось. Сюды. Нет, не сюды. Яшчэ не заўважылі. Куды ты, бляха, пайшоў? Калі не даглядаць за гэтымі агентамі, ўсё пасрацца можа пайсці. Так, ну і трэба трохі дапамогі хлопцам. Цікай. Усё. Ось. Да просто стаяць можаш тут? Няхай так. Усё, хлопцы, чакаю. Вы апошнія засталіся. І вось, бачыце, зноў правы бок. Бягуць кудысьці, яны маглі праз гэтую браму выйсці, але гэта даволі лёгкі шлях. Нам гэта не патрэбна. Яны зараз паляцяць куды-небудзь. Ось, блокаваць будуць. Куды яны яшчэ ляцяць? Што яны робяць? Адбываецца. Ага, вось. Ужо зараз тут. Так, здаецца, сюды пойдуць. Ага. Не тое, каб мне гэта падабалася, бо я іх у гэтым боку чакаў. Але штосьці падказвае, што так і будзе. Ну, калі яны не зменяць тактыку і сюды не пабягуць. Куды яны? Здаецца, моц штучнага інтэлекта варожых агентаў у тым, што яны непрадказальныя. А, вось, зрэшты. Знайшлі. Не прайшло і 5 гадзін. Што, яшчэ не ўсе агенты? А хто застаўся? Вось толькі яшчэ не хапала таго, каб шукаць кожнага да апошняга агента тут. Не хацелася б гэтую місію зноў спачатку гуляцца. Бо ну такое сабе. А, вось.
Спадзяюся, ты апошні. Чаму ён туды бяжыць? Няўжо не было лепш крыху гэты алгарытм перапрацаваць ці дапрацаваць? Ну я чакаю цябе. Не апошні. А, ўсё. О, і Brain версія 2 completed. Выдатна. Так, што, рашку захапіў? Усё, рашка захоплена. Так, перапынак. Перапынак 5 хвіліначак. Так, не пакідайце. Трымчык, я яшчэ вярнуся. 5 хвіліначак і будзем працягваць.
Пу-пу-пу-пу-пу. Працягваем. Так, яшчэ раз захаваемся. Так, і зараз у нас што на гэты час? Канада уся захоплена, Рашка уся захоплена, і пачынаем экспансію на Кітай, здаецца, ці на Амерыку. Гэта ўсходняя яшчэ Амерыка, потым, нават не ведаю, што далей. Чайна ці Індыя? А можа і Ірак? Так, гэта таксама не дасягнута яшчэ. Так, Каліфорнія. Рокетіс. Так, а што там па падаткам? Лепш не чапаць падаткі, а то будзе як у апошні раз. Пратэсты пачыналіся. Ну, паспрабуем Кітай. Так, што тут у нас? Combat Sweep. Ну, персуедзіць нікога не трэба, зноў бойка. Reload, і купляем мазгі. Новыя мазгі. Усё, у нас поўнасцю адноўлены агент. Ну так, гэта агент. Вось, ён у нас другой версіі. Так, а вывучаем з новага. Ой, грошыкаў паўляма. Зараз ужо паўляма. Добра. Сэрца. Вывучаем новае сэрца. Таксама нешта не так. Недорага. Так, захоўваемся адразу перад пачаткам гэтай місіі. Ось. Зачыняйся. І пачынаем захоп Кітаю. Паляцелі. Eliminate Agents. Ну, зноў кемперымся. Дзе тут лепш за ўсё? Мне здаецца, я знайшоў гэтае месца. І чакаем зноў варожую агентуру, калі яна падыдзе, ці мне першаму трэба будзе. Ну гэтыя стаяць і чакаюць. Першыя нейкія быкі павінны на мяне самі паляцець. Не, яны ўсе стаяць і чакаюць. А тут, здаецца, цяжкавата будзе. Не, вось бяжыць. Нехта бяжыць. Вось гэтых хлапцоў першымі і пазабіваем. Вось сюды. Станем. Знянацку. Усе адначасова на мяне паляцелі чамусьці. Што ў іх за зброя? Калашы, здаецца, нейкія. Так, нешта мне падказвае стаяць вось тут. Это будзе лепш. Так, ну мусор, давай. Я тебе дапамагу.
Вуп, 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 вуп. Опасный момент был. Яшчэ один опасный момент. Як хутка ўсё атрымалася. Так, рэгенерацыя. Працуй хутчэй. Быццам нічога не... А вось, бяжыць. Ну, быццам розніцы ніякай няма. Так, пакуль цішыня надышла, паглядзім, што на мапе. Знішчаны, знішчана. Таксама нікога не засталося. Так, не здаецца. Вось тут хлапчукі стаяць і чакаюць. Ой, тут яшчэ тэрыторыя нейкая. Так, добра, тут досыць хлапчукоў. А тут нікога не засталося. Так што, атрымоўваецца нам сюды? Так. Што? Вось яно як. Пакуль я лясы тачыў, падбеглі іншыя хлапчукі. Ой, ну і мент яшчэ гэты. Ганебны, ну падыдзі. Всё. Сірена. І што гэта значыць? На мяне зараз усе паляцяць? Ага. Гэта бомба была. Так, зноў чакаем. Няма нікога. Ну, зараз, здаецца, бяспечна ўжо. Так, прыбраць зброю, каб менты не чапляліся. Так, што тут у нас? І тут яшчэ нейкі трупік ляжыць. А вось. УЗІ! Толькі УЗІ. Што за агентура такая ганебная? Где? Кто? Кто? Яго таксама УЗІ. Гэта такі стэрэатып пра гэтую японскую, кітайскую мафію, што яны все УЗІ за кішэняй носяць, ці як? Ну, мяне з УЗІ як бы не забіць. Так, мабыць, тебе можна заперсуедзіць? Не. Так. Не дастрэльваем. Ось, зачапіў. І цяпер нам у будыначак. А астатняе што стаяць? Ну. А калі я лазерам? Наколькі далёка ён страляе ўвогуле? Не хапіла. А, у мяне яшчэ ёсць таксама УЗІ.
Можна ісці і нікого не бояться. З такою зброєю, ну, смішно. Ганьба, хлопці, ганьба. Гэта не зброя. Спадзяюся, гэта апошні хлопец. Не? А, вось. О, mission complete. Гэта было неяк лёгка, зусім лёгка. А, дастаткова space нажаць. Прабел. Так, ну, зноў місія наступная. Добра рухаемся наперад. Меню. Захаваем і гэты прагрэс. Новы мод яшчэ павінен будзе працаваць. Сэрца, трэцяя версія. А наступныя ногі. Ногі, дакладна ногі. Індыя. Чаму не? Асалт. Ну, дарэчы, нешта штурмаваць трэба. Калі нічога не атрымаецца, тады ўжо падказкі возьму. А так, пакуль не трэба мне гэтае. Так, моды, дзе гэта новае сэрца? Колькі каштуе? 45 грашыма толькі. Будзем зваць іх талерамі. 45 тысяч талераў. Набываем. Оу, новае сэрца. А вывучаць будзем. Што, трэцяя гэта апошняя? І больш усё на гэтай мадыфікацыі скончыцца. Я не памятаю, дарэчы, якія там былі апошнія версіі, колькі там на снежнай версіі было. Мне здавалася 5. Окей, ну, а нет, лепш броня. Броня будзе лепш, таму корпус. Набываем новы корпус. Вывучаем дакладней. Так, рысачку. Ой-ой-ой, колькі каштуе. Ну, гэта нам патрэбна. Так, гэтую рысачку пераскокнулі, таму адцэпцім гэта ўсё. Зброю таксама перазарадзілі. Захоўваем прагрэс перад пачаткам місіі. І пачынаем экспансію ў Індыю. Ну, калі так усё пойдзе, то ну за колькі? Ну, стрыма за 2, здаецца, і пройдзем гульню. Выдатна. Ужо амаль, ну, добра, не палова мапы захоплена, але калі так далей усё пойдзе, то хуценька. Ну, пачынаем. То assassinate. А, забойства. А куды? Куды каго assassinate? І што па агентуры? А, ну вось яна ўжо ляціць на мяне. Нешта вось сюды трэба стаць. І ты таксама злезі. Уоу, выбух. А нет, гэта я з мініганам. І яны выбухаюць. Нехіла. Эй, не, вось сюды не ідзе. Усіх. А. Усіх я спалю. Ось яшчэ ляціць хлапец. З мініганам. Каму не гарым? Гарыць.
толькі прылятаеш на місію, толькі яе пачатак, а на цябе ўжо пацукі нясуцца. Ну, агентурныя. Ну і што ты там? Ой, а калі ў мяне новы корпус будзе, ой, які я буду моцны тады і незабойны. І калі яшчэ грошай будзе да халеры, то можна будзе ўжо і 3 астатніх агентаў узяць. Вось, і там ужо лупцаваць проста усіх. Усё, скончыліся? Так, яшчэ паглядзім. Ну, мапа невялічкая. Увогуле невялічкая. І вось на гэтую базу трапіць, так? А як? А, вось, глядь сюды. Угу. Проста нейкая місія туды атрымоўваецца. Там хтосьці страляе? Ты? Менты? Каго я тут толькі і палохаюся, дык гэта агентуру. А вось гэтыя звычайныя цывілы без модаў, без імплантаў, яны ўвогуле нічога мне не могуць зрабіць. Не пашкодзіць нічога. Тым больш у іх УЗІ. Ці гэта зброя супраць мяне. Ну, бо я ўжо такі сапраўдны тэрмінатар. А, яшчэ там зверху нехта стаіць. Так, лепш не будзем сапсаваць патроны і напалм усё зробіць як трэба. А, мне здаецца. Які ты? А ён такі... Там зверху стаіць, яго не дастаць? Неяк. Так, трохі атрэгенерыруем. Бо вось гэты чорт папаскудзіў, канешне. О, агентура. Падыходь да мяне. І хто там лупцуе, я не разумею. Як ён... Так. А каго мне... Мне яго забіць трэба? Не. Трохі не разумею. Ось тут унутры. Это ён. А, таму ён так лупіць. Гэта босс. Угу. Так, трохі палечымся. І пойдзем да яго. А, і шчыт. У меня же есть шчыт. А так я чаго чакаю. Нет, не сюды. Ой, зараз пачнецца гульня, што зноў не пад... А не, нешта атрымалася. Так, вось, робім так. І смалім цябе. Все, забіў. Evacuate. Выдатна. А як добра ўсё пайшло увогуле. Ой, зараз пасля гэтай місіі у мяне будзе броня, новы корпус. І ось тады пачнецца жытло.
Евакуємося. О, а давайте зробимо так. Хутчэй будзе бегчы. Гэта ён сам страляў? Не? Я нічога не клацаў, каб ён страляў. Няўжо? А, мне трэба яшчэ машыну знайсці, здаецца. Ой, ну пачынаецца. Ментовскую машыну браць. Дзе, што? Мне трэба выйсці адсюль неяк. Няўжо ментовскую? Так, ну шукаем машыну. Так, лазером ён сам цэліць. Ачмурэць. Ну ўсё, тады 4. Які на сяге будзе? 4 агента. Кожнаму лазер. А вось. Кожнаму лазер у рукі. І яны самі ўсё зробяць, што патрэбна. Так, нам вось сюды. Паехаў. Выдатна. Таму лазер, значыцца, так працуецца. Вось, оп. Эвакуацыя. Выдатна. Вось, выдатна. Зараз усё пайшло як трэба. Так, лазер гэта аўта-АІ маюць. І ў Сегі таксама так было. Але ў Сегі там не толькі трэба было самому цэліцца. Вау, так гэта круто. Вока, тады наступнае вока робім. Сейф, прагрэс. Набыць новыя вочы, накупляць лазераў, кожнаму агенту ў рукі даць. Ой, гэта масакра, ой, гэта такая масакра пачнецца. Ой, божачкі, ратуйце мяне. Ой, будзе. Гэта будзе слава сатане. Так, а тут што нам трэба? Your squad will conduct a sweep to remove all enemy syndicate activity. Ага, таксама забойства ўсёй агентуры варожай на ўсёй карце. А грошай колькі ў мяне? Ну, ўсё. Усё. Новы корпус набываем. Дзе ён? Так, хутчэй, дайце мне яго. Чэст. Колькі каштуе? 80. Ой, усё куб 80. Вітайце тэрмінатара. Так, сэрца 3, вочы. Ну, я пакуль сам усё магу рабіць. Лепш ногі. Хутчэй уцякаць, хутчэй лупцаваць куды трэба, не марнаваць часу. Таму вось ногі нашыя. Research. Ой, нет, крыху менш. Вось так будзе дастаткова. Акцэптуем гэта ўсё і захоўваем перад пачаткам самой місіі, як і заўжды. Так, штосьці па наладам тут трохі.
криху мікрафон менше, здається. Ось, так буде добре. І починаємо. Що тут у нас? Pacific Aim. Чому ні? Accept. Так, еще раз удосконалимся, что сердце и новый корпус. Полетели. Так, Eliminate Agents. Ну, хлопцы, я увесь ваши. Летите на меня. Так, а тут нікого нема. Ага, ось летять. Тут есть хто, нікого нема. Так, я ж бачу, там пацук один біжав. Не? Вось яшчэ. І нешта падказвае, што лепш вось тут пачакаць кожнага. Ты з шотганам на мяне сур'ёзна? Гэта паліцэйскі участак? У яго шотган, мне здаецца. Сур'ёзна? Ці снайперка? А чаму ён не выбухоўваюць? Long range. А, не, у яго снайперка. Але ў мяне такая броня, што ідзеце вы ўсе нахер. А колькі ж тут ментоў? Прабачце. Так, о, вон яшчэ адзін бяжыць. І я не магу прастрэліць датуль. Яны ўсе са снайперкамі. Цікава, канешне. Ну, гэта балюча ўвогуле. Так просто яны колькасцю мяне возьмуць і ўсё. І што я зараблю? А я нічога не зараблю. Ой, прыгожа як. Дзе хто там? Хто страляець? А. Дзесьці вон там. Зараз выбухне. Не? Ой, ад мяне менты цікаюць, не? Ці здаецца так? Нават не падысці нармальна да яго. Вось гэта выбухне, не? Long range таксама. Воу, дзяўчынкі стаяць. А мяне цікавяць хлапцы. Як бы гэта не гучала. І дзе яны? Куды ўсе схаваліся? Мусароў, канешне, уся краіна мусарня нейкая. Так, а стоп, чакайце, дзе я ось стаю? Гэта ўсяго лишь мусор. Всяго толькі. Так, добра, схаваем пакуль зброю. Ну, дзе все астатнія?
Eliminate агентаў. А я не бачу больш нікога. Ці яны дзесьці так мудра еліста хаваюцца. А я дзе? Угу. Ось зараз хто страляў? Не бачна. А, вось, вось, вось. Бачу. Аж картинка тормозить. О, все, эвакуація. Як усё добра адбываецца? Так, ну тады можна ўжо і стымулятару. Каб крыху хутчэйшым пабыць. Дзе эвакуацыя? Ой, як. Шыкоўна, шыкоўна. Гульня зараз пачынаецца ўсё больш і больш падабацца. А спачатку як цяжка было. Акцепт. Так, што тут у нас? Філіпіны і ўсё астатняе. А, Інданезія. Ну, таксама, усё побач. І там да Аўстраліі ўжо хуценька. Так, колькі ўжо часу? О, ну добра. Інданезія і на гэтым скончваем. Але як добра ўсё пайшло. Так, захаваць прагрэс. Давай пазіхай экранам. Зарабілі. Так, зараз у нас ногі будуць новыя. А, так, спачатку Raid and Rescue. Ага, спачатку паштурмаваць, а потым кагосьці вызваліць. Мне Persuade the Throne, здаецца, патрэбіцца ці не. Your squad is to break into the prison. Ага, у турму. Ага. He has been briefed on the plan and he is waiting for you. Дарэчы, мяне нехта чакае. Так, а мы спачатку research. Што там з новага? Окей, руки. І за гэта... О, руки якія, не танныя. Але грошай хапае. Ой, хапае, зноў гэты русізм хапае. Грошай досыць. Акцепт. Тут у нас все reload, я сказаў. Reload. А калі грошай будзе да халеры, там ужо лазераў набыць і проста анігіляцыю любой карты ўжо рабіць. Ой, там тады масакра пачнецца яшчэ тая. Ну, спадзяюся, у наступным стриме ўжо так і будзе. Так, ну хутчэй. Я не купіў моды. Вось.
60. Purchase. Так, у нас ноги, грудак, серце. І окей. Так, яшчэ захавацца, каб усё ўжо нармальна было. Але, ну, хто ведае, мабыць, не з першага намагання гэтую місію зраблю. Мгм. Вось, і пачынаем місію ў Інданезіі. Ой, машыну зноў. Ну, зараз заедзем і пакінем яе адразу тут, каб нічога не было. О, як адразу бегае з новымі-то нагамі. Які шпаркі. Так, куды нам трэба? І што па агентуры? Ці мо тут агентуры і няма? А нет. Так. Ну, просто турма, здаецца. Нейкая глобальная такая місія. І вось нейкія агентуры бегаюць. Агентурыкі. А дзе я? Ну, тое падыдуць да мяне. Мне здаецца, мне ўжо нічога не пагражае на гэтай карце. Толькі куды? О, пачынаецца. Ну, ці гэта... Ну, такое сабе. Так, мініганы. Ну, як? Ходзяць, канешне. Ля, як прыгожа яны выбухаюць. Нейкую шкоду робяць мне, канешне, але, ну, несур'ёзнае нешта. Ага. Мне здаецца, крышачку не туды пайшоў. Ось сюды мне трэба неяк трапіць. О, яшчэ агентурыкі. Дзе яны? Я нічога не бачу. Ту-ту-ту. Зразумеў. Не зусім туды пайшоў. Ну, добра, што захаваўся дзе трэба. Так, таму паверху не ідзем, а ідзем дзесьці ўнізе. Каб па ланцужок... Ой, навошта мне гэта? Каб па ланцужочку. Трэці. Ага. Каб па ланцужочку прайсці і ўсё гэта прыгожа зрабіць. Так, адразу вылезае адсюль. І пайшлі вось у гэты бок. Як хутка бегае, канешне. Я яго яшчэ вось такім памятаю. Так. Дзе хто? І выбухнуў. Ты нават кудысьці не паспееш. Так, ну хто наступны? О, здаецца, я знайшоў добрае месца. Так. Так,
калі ну трохі нешта засталося патронаў, але гэта кропля ўсяго лишь цяго толькі. Ну які ты касы. Добра так вынесла. І таго яшчэ захапіла. Так, і той ад выбуху памер. І таксама выбухнуў. Палыхаюць сракі, здаецца, у іх. Так, што па агентуры? Вось бегаюць. Хлапчук. А вось і ўваход. І гэта мне сюды. Ага. Зразумела. А, на машине. Ну такая неприемная миссия. С сюжетом, мовить. Так, прибирай зброю. Каб нікога не правакаваць. Агентурчыкі. Дзе варожыя агентурчыкі? Вось яны мне больш за ўсё не падабаюцца, тому што могуць сапсаваць усю місію. А, вось. Ну, падыходзь. Ну, я сам да табе падыйду, добра. Выдатна. О, апошні застаўся. Ну і куди ти пайшов? Ось так, добре, де мені? Где-нибудь ось тут. Почекай його. Усё, так. І патронаў не засталося, акрамя вогнемётаў. Так, і зараз трапіць у турму. Так, прибирай зброю. Так, усё цікавей робіцца. Давайте когось заперсуедим. Ой, мусора заперсуедила. Кто стреляет? От гэтых ёбалаў? А мы так зробим. У нас есть лазер. А, не-не-не, лазер пакуль не патрэбен. Нет, мне не трэба не жыць яшчэ. Паміраць нешта не хочацца. Чаму так балюча было, я нешта не зразумеў. Хто мяне лупцуе? Ты? Чаму яны такія моцныя? Так, вось, і на машину дзесьці сюды трапіць трэба. Цяжка. Ну, то і лазер ёсць, канешне.
Добра, ідзем да машыны. Калі завалім гэтую місію, ўжо да халеры будзе, тады ў наступны раз яе прадоўжваць будзем. Але калі атрымаецца яе прайсці, то ну і добра. То я штосьці ўжо стаміўся. Так, сядай. Хлопцоў пачакаць, мабыць. О, сеў. Ну і давай ты ўжо. Так, едем. О, вось і камера. Батарэйка скончылася. Усё кажа пра тое, што трэба скончваць. Ну, машына куды паехала? Не атрымалася. Вось так. Спадзяюся, там няма брамы. Не, там таксама ёсць брама. Трэба ўязджаць з наскоку. Так, а каго? Вось гэты ты? Здаецца, ён. Эй, а мяне пачакай! А я? А Грэбала без мяне ўехаў. Сеў у маю тачку і паехаў. Прespейс? Вау! Вау! Пашанцавала. Ну, выдатна, ўсё. Тады скончваем гульню і стрым. Зараз захаваем працэс. Ну, добра. Дзякую ўсім, хто завітаў на мой стрым. Прагрэс ужо даволі такі прыемны. Наступны раз будзем працягваць змагацца, але, як вы бачыце, давольна хутка ўвесь прагрэс пайшоў. Таму бачымся на наступным стрыме. І зноў дзякую ўсім, хто прыйшоў. Да пабачэння!